Не пакідайце доказаў. Спаліць усё нахрен. Пайду я адалью. Ну навошта гэта рабіць кожны раз, калі мы займаемся справай? Што, цябе трохі блажыць? А ты папі. Выглядаеш як хлопец, які вельмі зазнаўся. Хочаш маё меркаванне? Не, дзяўчына-скаут. Жыві і згар... Пачакай, што? Гёл-скауты. Цябе пужаюць дзяўчыны-скауты? Стукаюць у дзверы, але ў мяне няма наяўных. Паходу, малавата распыліў. Так, адчуй жах. Не, майкі-алкашкі. Майкі-алкашкі. Тваё тулава ў цяпле. Але як жа рукі? Пагодзь, пагодзь. Пачакай пару секунд. Робот-пылесос. Так, усё, стоп, пагодзь, ты скачаш з даху на дах, змагаешся з бандытамі, а цябе пужае робот-пылесос? Адкуль ён ведае, куды ехаць? Мы же ім не кіруем. Ух ты ж, просто... Вау. Боже мой, ды што зараз? Укулеле, убяры яе. Гэта тая самая мелодыя з вёскі дурняў. Як можна гэтага баяцца? Энергазберагаючыя лямпачкі. Ратуюць планету, але якой бязглузда узвышанай цаной. Ага. Звінючыя ключы. Радасць для дзяцей, але не для Бэтмена. Я не разумею. Гэта асабістае. Пачакай тут, я праверу. Слухай ты, просыпайся. Скажи мне, што ты бачыш? Лічынкі. Агонь. Боже, перастань. Бачыш, вось у гэтым ёсць сэнс. Не, адыдзі ад мяне. Крыстофер Макдональд. Гэй, Бэтмен, як справы? Боже мой, ты што, прыкалваешся? Гусь Маккензі, трымайся ад мяне далей. Гусь Маккензі? Гэта было так даўно. Большасць мяне памятае як шутера Макгевіна. Але дзякуй, што помніш гэтую ролю. Трымайся ад мяне далей. Празрыстыя брэкеты, пакетик з чыпсамі. Лысая галава саладухі. Мышы. Мышы, бачыш, вось у гэтым ёсць нейкі сэнс. Ты баішся лятучых мышэй, таму ты апрануты як лятучая мыш. Менавіта таму ты... Не лятучыя мышы. Камп'ютарныя. Камп'ютарныя, якімі клікаеш. Клікаеш па файлу, а ён не адкрываецца. Трэба клікнуць 2 разы. І вось ты ратаўнік Готэма. Марнаванне часу. Ды ну нахер. Ты гарыш зажыва, хіба не страшна? Не, наогул немалае аблягчэнне. Проста трымае ад мяне робатаў-пылесосаў падалі. Яны як маленькія электронныя альфреды. У сэнсе, я нікога не маю на ўвазе. Тым больш не дварэцкага, які мяне вырасціў.